Добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Яночка, Надейки яшчэ не было? Не, сама яе чакаю. А тобе яна навошта? Надзейка паабяцала, што павучыць мяне спецыяльнай хадзе. Гэта якой такой спецыяльнай? Ну, прыгожай, якой мадэлі ходзяць, калі строі на подыуме дэманструюць. Ой, Яна, што тут вучыцца? Устаў ды пайшоў. Як у цябе ўсё лёгка, Буслік. Вось устань зараз і прайдзіся. Няхай дзеткі на цябе паглядзяць. Ай, Янка, хадзіць усе ўмеюць, акрамя немаўлятак. Так што моя справа да Надейкі цікавейшая. Ну-ну, і што ў цябе за справа? Надейка паабяцала, што дапаможа мне прыдумаць казку. Якую такую казку? Сапраўдную, чароўную. А з чаго гэта ты, Буслік, вырашыў у пісьменнікі падацца? Ну, Давай не нукай, расказвай, што за сакрэт ад сяброўкі? ды гэта не сакрэт. Мне дзядуля Дабрадзей расказаў, што зараз праходзіць конкурс дзіцячай казкі. Ого, цікава. Конкурс вельмі сур'ёзны. Трэба напісаць казку і даслаць яе на электронную пошту. Потым журы прачытае ўсе казкі і вызначыць 3 самыя лепшыя. І што далей? Гэтыя казкі надрукуюць у дзіцячым часопісе. Уяўляеш, маю казку змогуць прачытаць усе дзеткі і нават дарослыя. Іменно так, Буслік, твою казку, а не тую, што за цябе Надзейка напіша. А я і не збіраўся адсылаць казку, якую прыдумае Надзейка. Я сам усё прыдумаю. Просто Надзейка павінна мяне натхніць. Ну-ну, цікава, і як яна гэта зробіць? Шчыра кажучы, не ведаю. Але ў Надзейкі заўсёды атрымліваецца мяне натхняць. Калі я, напрыклад, не магу зрабіць хатнія заданні, яна кажа некалькі слоў, і справа адразу ідзе на лад. Значыць, Надзейка карыстаецца нейкімі чароўнымі словамі? Не ведаю, магчыма. Не ведаю, магчыма. Эх ты, Буслік, Надзейка гаварыла табе чароўныя словы, а ты іх не запомніў? Я не думаў, што гэта так важна. Ой, яшчэ як важна! Такімі чароўнымі словамі можна карыстацца у любы момант. Напрыклад, Напрыклад, я магу не вучыцца прыгожа хадзіць. як так? А вось так. Я проста выйду на подыум, скажу чароўныя словы, і моя хада адразу стане бездакорнай. Значыць, ты лічыш, з дапамогай чароўных слоў можна выканаць любую справу, нават калі дагэтуль не ўмеў яе рабіць? Безумоўна. Тады ўсё проста. Зараз прыйдзе Надзейка, і мы даведаемся у яе, што гэта за чароўныя словы. Прывітанне, мае гудзелкі-глядзелкі. Добрый вечар, Надзейка. Прывітанне. Я пачула сваё імя і адразу прыляцела. Вельмі своечасова. Ты павінна сказаць нам чароўныя словы. Чароўныя словы? Тыя, якімі ты мяне натхняеш, калі справы не ідуць. А ўвогуле, так несумленна, Надзеечка. Што несумленна, Яначка? Нам з Топам і Рысей ты ніколі чароўным спосабам не дапамагаеш. Мы і хатнія заданні самі робім і парадак наводзім. А для Бусліка ты, значыць, чаруеш? Таму што ён маленькі, так? А мне, між іншым, крыўдна. Яначка, не трэба крыўдзіцца. Буслічак усё робіць сам, без усялякага чараўніцтва. Як гэта сам? Надзейка, але чаму ў мяне справы ідуць, толькі калі ты з'яўляешся? Буслічак, таму што табе не хапае упэўненасці. А упэўненасць тут пры чым? Буслічак усё робіць вельмі старанна, але зрабіць апошні крок яму заўсёды страшнавата. Гэта праўда.
Я час ад часу сяджу над заданнем, сяджу. Здаецца, ўсё зрабіў правільна, але чамусьці не ўпэўнены. І вось тут на дапамогу яму прыходзяць мае, як вы кажаце, чароўныя словы. Ну-ну, мы слухаем. Я кажу малому, што я ў яго веру, і што ён малайчына, што ў яго абавязкова ўсё атрымаецца. Дык гэта проста словы падтрымкі? Старанная праца і словы падтрымкі даюць цудоўныя вынікі. У мяне ад тваіх слоў, Надзейка, адразу крылы распраўляюцца. Значыць, вучыцца ўсё ж неабходна? Так, Яначка. Але вучыцца гэта так прыемна, асабліва калі атрымліваеш выдатныя вынікі. І тым, хто вельмі старанна працуе, ніякія чароўныя словы не патрэбны. Толькі словы падтрымкі. Зразумела. Таму, Надзейка, пачынай вучыць мяне прыгожай хадзе. А як жа казка бусліка? А я ўжо прыдумаў, Надзейка, пра што будзе моя казка. Ты зноў мяне натхніла. І пра што? Пра маленькага, нясмелага бусліка, у якога ўсё атрымалася. Толькі дзякуючы чароўным словам падтрымкі. Ого, гэта будзе карысная і цікавая казка. Я ўпэўнена. І напішацца яна ў 2 разы хутчэй, таму што я пачуў слоў падтрымкі ў 2 разы больш. Ганаруся табой, буслічак. Яначка, прыступаем да вучобы. А буслік з дзеткамі няхай мульцік паглядзіць. Яначка, спінку трымаем роўненька, глядзім перад сабой. Не будзем дзяўчынкам перашкаджаць, мульцік сябры. Ой, Яначка, якая ты прыгожая, сапраўдная мадэль. А мне дапамагаюць чароўныя словы падтрымкі. І вы, маленькія, падтрымлівайце сваіх блізкіх чароўнымі словамі. Абавязкова. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Так што бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Да сустрэчы, сябры. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.